Усім прывітанне, гэта Еўрарадыё і музычная рубрыка «Такога вы не чулі». Сёння наша госця, спявачка Паўлін і яе суправаджаючы Алексей Вількот. Прывітанне. Прывітанне. Паліна прыйшла да нас натуральна з новай песняй, таму што сэнс нашай праграмы ў тым, што музыкі прыходзяць да нас і прэзентуюць самыя-самыя свежыя трэкі. Што гэта за трэк, Паліна? Трек называецца «Я слухаю музыку», і ён увойдзе ў наш EP, які мы прэзентуем вось ужо ўвосень. Што за EP? Гэта дэбютны EP? Не, у нас ужо быў альбом у 2017 годзе. Зараз мы выпускаем EP, там будзе 5 трэкаў. Адзін з іх это будзе піяна-версія песні «Ціха», напэўна, якую ўжо некаторыя ведаюць. А астатнія будуць увогуле новыя песні, і вось «Я слухаю музыку» таксама. Наколькі трэк «Я слухаю музыку» увогуле характарызуе цэлы EP? Гэты трэк, ён такі, не зусім падыходзіць нам у сэнсе, што гэта не тая Паўлін, якая была раней, якая была ў тым альбоме дэбютным. Гэта зусім новае гучанне, і менавіта ў гэтым характарызуе гэты трэк наш вось новы такі шлях. А якую музыку вы слухаеце? У дадзеным выпадку, і ўвогуле асабіста. Усялякую, насамрэч. Гэта можа быць і штосьці з першых альбомаў Лінкін Парк, і гэта можа быць Лана Дель Рэй. То бок гэта зусім розная музыка, розныя гурты, спевакі, і нават часта слухаю тое, што не ведаю, хто гэта спявае, адкуль гэты там артыст, але калі чапляе, я заўсёды дадаю свой плейліст гэта і слухаю. А песня пра якую музыку? Увогуле песня «Я слухаю музыку» пра тое, што чалавек выходзіць на вуліцу і вучыцца атрымліваць асалоду ад усяго, што з ім здараецца. Вучыцца любіць жыццё, вучыцца жыць так, як апошні раз. І музыка гэта як лекі. Там ёсць такі радок «Музыка, лекі душы». Гэта значыць, што музыка заўсёды ў любым выпадку, ў любой сітуацыі яна выратуе чалавека. Давайте паслухаем. Давайте. Такога вы не чулі. Спявачка Паўлін, песня «Я слухаю музыку». Раскинувши руки, тону я ў небе, я абдымаю адказ. Но я полетела даверліва слепа над цішынёю ці праз. А можа навушнікі вушы, як звыкла по музык лекі душы, ці проста парова, што ў думкі пранікла праз звукі нам шэпча дышы, дышы, дышы. Калі мне складана, калі мне холодна, калі не хапае агню, я слухаю музыку неба самотна, а музыку як цішыню, як цішыню. Як цішыню. Падставіўшы твар промням сонца цягучым, упэўнена крочу патры, і нас музык лечыць, пранікліва вучыць, як і да жыцця. Алгарытм не важна, о раніцы, днём, позні ноччу, на вуліцы, дома, ў таксі, і навушнікі, як сэрца не абясточыць, святло ў вачах не згасіць.
Калі мне складана, калі мне холодна, калі не хапай агню, я слухаю музыку неба самотна, а музыку як цішыню. Калі мне складана, калі мне холодна, калі не хапай агню, я слухаю музыку неба самотна, а музыку як цішыню, як цішыню. Як цішыню. Як цішыню. Такога вы не чулі, спявачка Паулін з песняй «Я слухаю музыку» сёння у рубрыцы «Еўрарадыё». Дарэчы, я памятаю, што вы падавалі заявку на ўдзел у Еўрабачанні, так, з песняй «Ціха-ціха». Я ведаю, што ваша песня спадабалася еўрафэнам, многія гэта адзначалі, так, і гэтая новая песня, яна, канешне, ў зусім іншым ключы, у іншым русле. Ну, увогуле, вы часта, я так разумею, удзельнічаеце ў розных конкурсах, так? Стараюсь. Які ваш самы такі галоўны вынік, самы важны для вас? Адзначыць, вызначыць якой-небудзь конкурс складана. Мне здаецца, што кожны конкурс гэта якая-небудзь дэкарысць для кожнага артыста, асабліва калі артыст не зусім папулярны, можа трохі такі пачынаючы, але гэта заўсёды важны крок, які трэба рабіць абавязкова, і трэба ўдзельнічаць, і кожны конкурс для мяне штосьці значыць, конечно. Увогуле складана быць пачынаючым артыстам у Беларусі? Не ведаю, мне здаецца, што так. Складана. Мне здаецца, што складана ўвогуле штосьці пачынаць у кожнай краіне, у кожным горадзе. Гэта заўсёды складана, таму што ты ўсё ж такі ўсё, што мы робім, гэта для слухача, гледача, і вельмі важна апынуцца ў тым неабходным месцы ў неабходны час. І калі ты вось тут і публіка цябе добра ўспрымае, тады лічы, што ты шчасліўчык. Ага, вы апынуліся ў патрэбным месцы і ў патрэбны час, як вы лічыце? Я лічу, што пакуль шукаю гэтае месца і час.